Товарищи, пропаганда опасна для вашего здоровья, возможно, даже опаснее, чем сигареты. Убивает она быстрее, это факт. Трэба, карацей, абмяжоўвацца ўсімі магчымымі шляхамі ад уздзеяння расійскай прапаганды, любых каналаў. Абсолютно. Особенно если вы склонны к рисковому поведению, тогда будьте вдвойне бдительны. Сын некалі беларускага кандыдата ў прэзідэнты Дмітрія Уса Іван раптам пайшоў на вайну, там увогуле дзіўная гісторыя ў маладога чалавека. Ён спачатку быў за антымайдан Менск, так, то бок супраць украінскай рэвалюцыі. У 20-м годзе выступіў, падтрымаў пратэст, а ў 25-м пайшоў ваяваць за Расію. Ну, акурат скончыў ён вось такім чынам свой жыццёвы шлях. Таксама сын нейкага начальніка міліцэйскага з Віцебскай вобласці загінуў на вайне. Чаму? Личные драмы, неустроенность, конфликты, проблемы, сложности и так далее. Это кажется простым выходом. Когда серьезные финансовые проблемы, ты не знаешь, как из них выйти, ты пытаешься выйти вот таким образом, ну, там, вдове там выплатят что-то, да, или там долги мне спишут, и домашние что-то получат. Мне очень жаль, что белорусы идут на это. Идейные они все пошли гораздо раньше. Сейчас уже идут, ну, это прям какая-то уже такая личное неблагополучие большое должно быть, потому что, ну, других причин я не вижу фактически. І ў гэтым сэнсе таксама вось гэтае пытанне каналаў вярбоўкі, так? Якім чынам рускім удаецца знаходзіць вось гэтых гаротных людзей. Достаточно много белорусов регулярно бывает в России, активно общается в России, работает в России, в том числе по долгу. Поэтому я не исключаю, что пропаганда и зацепила там.